Вітаю вас зноў, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне ў студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Сёння ў нас у гасцях кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва спадар Валерый Кавалеўскі. Вітаю. Добрый дзень, спадарня Марыя. Размаўляем пра актуальныя падзеі ў Беларусі і свеце, ад новых паўнамоцтваў беларускіх сілавікоў да міжнародных дыпламатычных манеўраў, якія могуць паўплываць на ход вайны ва ўкраіне. Я нагадаю, што вы можаце быць актыўнымі, пакідаць свае каментары, пытанні ў чаце пад нашым стрымам. Калі ласка, рабіце гэта толькі, калі для вас гэта бяспечна. Памятайце пра сваю бяспеку, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, канал Еўрарадыё, таксама падпісвайцеся, калі ласка, на наш YouTube-канал Навокал, дзе мы пакідаем свае дакументальныя кароткія стужкі. Будзе цікава, мы пачынаем. Спадар Валерый, у нас падзея апошняга тыдня, гэта, канешне, саміт ШАС, гэта ўсе сустрэчы. Што для вас было самае цікавае падчас гэтага саміту? Увогуле, я разглядаю гэту дзейнасць Лукашэнкі як спробу збалансаваць знешнюю палітыку. Ён вельмі шмат страціў прасторы сярод заходніх партнёраў, і гэта павялічыла яго залежнасць ад Расіі. І тут найлепшым для яго выхадам было б менавіта размяркоўваць трохі свае гэтыя рызыкі і больш выбудоўваць адносіны з тымі краінамі, якія могуць быць супастаўленыя з Расіяй па сваёй вазе, па сваёй важнасці, па эканамічнаму патэнцыялу. Таму і гэтая арганізацыя ініцыятыва БРІКС і ШАС, яны па-свойму вельмі каштоўныя для дыпламатыі Лукашэнкі, для таго, каб размеркаваць гэтыя рызыкі, каб ўсё ж такі не была такая моцная залежнасць ад Расіі, каб гэта таксама падкрэсліла нейкую міжнародную правовую суб'ектнасць Беларусі, што яна з'яўляецца часткай такіх рэгіянальных ці тэматычных аб'яднанняў, каб не было выгляду таго, што Беларусь проста з'яўляецца ўжо адназначным сатэлітам, кліентам Расіі. Скажыце, калі ласка, ці было нешта такое, менавіта новае, што на ваш позірк магло б паўплываць на будучую палітыку? Ці былі нейкія дыялогі, ці з кім яны былі? І яшчэ цікава, шмат хто пытаецца, хто падтрымліваў нейкія такія стасункі гэтыя працоўныя падчас перамоваў з Лукашэнкам, а хто яго ярка ігнараваў? Я б не заўважыў такого, што яго там неяк ігнаравалі. Кантакты ў такіх асяроддзях яны могуць быць рознымі. Гэта могуць быць сустрэчы такія паўнавартасныя, калі садзяцца за стол і перамаўляюцца. Там нават калі это можа быць кароткая сустрэча на 10-15 хвілін, это ўсё адно ўжо іншы фармат. Ці гэта дзесьці на нагах проста павітацца, перакінуцца некалькімі фразамі, навінамі, там штосьці ўзгадаць. Гэта таксама досыць звычайны фармат для такіх мерапрыемстваў. Я б іх не абясцэньваў, не казаў, што гэта нейкая драбніца. І тут я бачу, што Лукашенко, па-першае, размаўляў з многімі лідарамі, і нават з такімі неадназначнымі на сённяшні дзень фігурамі, як прэзідэнт Азербайджана Аліеў, які ў недобрых адносінах з Расіяй на сённяшні дзень. Зараз такі вельмі складаны ў іх этап. Былі таксама і сустрэчы больш практычныя з бізнесменамі, там датычна гандлёва-эканамічных адносінаў. Але цэлым можна сказаць, што гэта была такая досыць някепская праграма, калі б я так ацэньваў гэта, што Лукашенко змог дамагчыся свайго, што ў яго былі кантакты з вядомымі палітыкамі, з лідарамі сусветнымі. Ён патрапіў на відэо там, дзе трэба было патрапіць, вось гэты праход па чырвонаму дывану разам з сусветнымі рэальна лідарамі. І для яго это някепская, я думаю, дадатак да яго партфоліо на сённяшні дзень, да яго профіля. І нават у кантэксце адносінаў са Злучанымі Штатамі гэта таксама яму дадае пэўныя плюсы, паказвае, што ў яго ўсё ж такі ёсць свая суб'ектнасць, ёсць захаваны суверэнітэт. Магчыма, ён не 100%, але ўсё ж такі паказана, што ў яго не толькі частыя адносіны, частыя сустрэчы з Пуцінам, у яго таксама ёсць сустрэчы з іншымі лідарамі краін. Я думаю, што ў Вашынгтоне таксама на гэта звяртаюць увагу, пры тым, што, канешне, кантэкст гэтага саміту і тых размоў, ён быў такі антызаходні. Кшталту, нам трэба ствараць альтэрнатыву, нам трэба супрадзейнічаць этому дыктату з боку дэмакратычных краін. У гэтым сэнсе, я думаю, што Лукашенко насамрэч больш набыў, чым страціў, калі можна казаць увогуле пра нейкія страты. Вось я трошечкі удакладаю
узгадню, так, я памятаю, калі мы з вами размаўлялі пра дыялог Лукашэнкі і Трампа, так, менавіта кантакты, то мы з вами абмяркоўвалі гэтую суб'ектнасць, якую важна захоўваць Беларусі, вось на дыпламатычным узроўні. Ці ёсць нейкая розніца, калі, напрыклад, Лукашенко мае нейкія кантакты з Амерыкай, і Лукашенко вось мае там нейкія кантакты ў сваім коле і ў коле краін, якія ўваходзяць у ШАС. Дыктатарскіх краін. Так. Часам. Хаця гэта не заўсёды толькі дыктатарскія краіны. Я думаю, што, па-першае, знешняя палітыка, яна не бывае такой двухмернай. Яна вельмі аб'ёмная, ёсць розныя вымярэнні, ёсць і двухбаковыя адносіны з суседзямі, ёсць і там з лідарамі палітычнымі, ваеннымі, эканамічнымі у свеце, ёсць міжнародныя арганізацыі, то бок паўсюдна можна сябе больш ці менш праяўляць, быць больш ці менш заўважнай некай фігурай у гэтым сэнсе. Зноў жа, я думаю, што для Злучаных Штатаў такія самастойныя дзеянні, аўтаномнасць пэўная Лукашэнкі, яго прыналежнасць да пэўных клубаў, яна толькі ўмацоўвае яго суб'ектнасць і паказвае, што ён здолен на тое, каб прымаць рашэнні, якія не заўсёды цалкам сінхранізаваныя, напрыклад, там з пазіцыі Расіі. Я не вельмі разумею, чым тое, што Лукашенко ўдзельнічае ў ШАС, ён паказвае, што ён такі самастойны, усяму свету. То бок ёсць жа іншы зрок, то бок наадварот, то бок мы бачым дыктатара у коле дыктатара, у коле сваіх. Навошта нам звяртаць увагу на яго суб'ектнасць і ўвогуле, што які ён суб'ектны? Ён сярод сваіх. Я думаю, з пункту гледжання Злучаных Штатаў ці іншых краін будзе заўсёды спроба ацаніць, на якім узроўні знаходзіцца суверэнітэт Беларусі, наколькі аўтаномны, наколькі самастойны Лукашенко ў сваіх рашэннях. То бок, альтэрнатывай гэта магло быць тое, што Лукашенко там не з'явіўся, яго там не было, што ў яго было за год там 25 паездак у Маскву на прыём да Пуціна, там абмеркаванне перамовы, рашэнні, і все. І адзін маршрут, які ў яго ёсць. У яго такіх маршрутаў больш. Ён шмат інвеставаў за гэтыя 5 гадоў тое, каб распрацаваць гэтыя маршруты. БРИКС і Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва — гэта то, што з'яўляецца рэальнымі прыярытэтамі яго знешняй палітыкі, менавіта таму, што яму больш няма на што абаперціся на захадзе. Я думаю, што менавіта гэтая міжнародная ізаляцыя, якую мы назіраем ужо 6-й год, у пэўным сэнсе яна прыдала сілы, прыдала энергіі менавіта на гэтым кірунку, рухацца ў бок вось гэтых ініцыятываў. Зноў жа, БРИКС не з'яўляецца такой дыктатарскай ініцыятывай, там ёсць і Бразілія, і Паўднёвая Афрыка, і Індыя. ШАС таксама не з'яўляецца адназначна нейкім дыктатарскім клубам. Ўсё ж такі там ёсць іншыя інтарэсы. І ў гэтым сэнсе Лукашенко проста запаўняе той вакуум, які ўтварыўся, тую прастору аперацыйную, знешнепалітычную, якую трэба абавязкова запаўняць. А інакш ты сапраўды будзеш ездзіць толькі по аднаму маршруту. Ёсць нейкі вынік гэтай сустрэчы менавіта для Беларусі? На сённяшні дзень, калі мы кажам Беларусь, мы разумеем, што Беларусь кантралюецца Лукашэнкам. Лукашенко прымае рашэнні пра то, як развіваецца Беларусь, чым яна жыве, куды яна рухаецца. І ў гэтым сэнсе, калі мы кажам, ці ёсць вынікі для Беларусі, то мы павінны ацэньваць менавіта тое, што гэта прынесла самому Лукашенко. Палітычна я бачу, што гэта сыграла яму плюс, што ён сапраўды вярнуўся з гэтых падзей з такім некепскім багажом таго, што было зроблена. Зноў жа, гэта былі перш палітычныя мерапрыемствы, палітычныя дыскусіі, паказаць, што ёсць саюзнікі, ёсць аднадумцы, што Лукашенко не адзін такі са сваімі поглядамі. Таму ў гэтым сэнсе так Лукашенко вярнуўся не з пустымі рукамі. Ясна. Вось вы узгадалі, як Лукашенко трапіў на камеры, дзе трэба было трапіць, як ён прайшоўся па вось гэтай чырвонай сцежцы, так, і яго все заўважылі. Але, канешне, што абмяркоўвалі, так, як ён ішоў, што Лукашенко кульгаў, што ён ужо вось такі нездольны ўжо ўпраўляць краінай, нездольны там усё і хутка памрэ ўвогуле, так? Вось, як вы, дарэчы, адрэагавалі на гэтую праходку?
Ну, я пабачыў тое, што Лукашенко прайшоўся ў адной групе з сусветнымі лідарамі, з людзьмі, якія кіруюць краінамі так, як яны лічаць гэта неабходным. Мяне, конечно, засмучае тое, што гэты клуб часткова складаецца з дыктатараў. То бок тут у Лукашэнкі сапраўды ёсць імкненне размаўляць і найбольш лепшыя шансы размаўляць і супрацоўнічаць з тымі, хто прытрымліваецца такіх самых дыктатарскіх падыходаў. З гэтага пункту гледжання для Беларусі это, конечно, кепская навіна на тое, што паглыбляецца вось гэтая заглыбленасць, упэўненасць у тым, што вось менавіта гэтая мадэль яна будзе далей працягвацца для Беларусі. Я не схільны глядзець на там праходы гэтыя менавіта з пункту гледжання фізіялагічных нейкіх прыкметаў, там як Лукашенко прайшоў. Не таму, што гэта не важная тэма, яна важная, конечно, яго здароўе, фізічны стан это важна, але я чую і бачу гэтыя размовы ўжо на працягу 10годдзяў. Там пытанне таго, калі ўжо не стане Лукашэнкі і мы вырашым усе нашыя праблемы. І гэта заўсёды станавілася такім, такой заманухай нейкай такі адводзіць погляд ад рэальных спраў, ад таго, што насамрэч мы не павінны быць пасіўнымі, мы павінны дзейнічаць такім чынам, каб дапамагаць сваёй краіне заставацца суверэннай, незалежнай, каб умацоўваць яе міжнародныя сувязі, каб умацоўваць грамадскія працэсы. То бок, я не ведаю, ці камусьці ад гэтага стане лягчэй пабачыць, што Лукашенко прайшоў кульгаючы па гэтай дарожцы, але можа апынуцца так, што Лукашенко будзе заставацца ва ўладзе яшчэ і 5-10 гадоў, там, не гледзячы на свой фізічны стан. Таму... Ну, калі я хацела падвесці яшчэ да адной тэмы, але да яе яшчэ падвяду, калі проста удакладніць такое, ну, чалавечае простае пытанне, якое людзі задаюць. Вось, калі яго не стане, усё адразу зменіцца, ёсць верагоднасць, што прыйдзе новы баявы малады і будзе рабіць тое ж самае і яшчэ мацней. Вось ёсць іншае меркаванне, што не, нават калі прыйдзе малады з боку Расіі, які будзе там узгоднены як бы Расіі, вось, то ўсё роўна гэтага чалавека ўжо можна будзе лягчэй там сціснуць з пасады, там вось, што можна наконт гэтага казаць, каб не было шмат рамантыкі, было больш рэалізму. Ну, то бок, ваше пытанне пра то, як можа выглядаць момант вось гэтай змены ўлады, транзіту гэта... Ну, найперш, мне здаецца, што ўжо пэўныя прыкметы таго, што ёсць падрыхтоўка да транзіту, да нейкай перадачы ўлады ў Беларусі адбываецца. І яны такія досыць сістэмныя рэчы адбываюцца, можа, не такія заўважныя, на гэтым няма акцэнту, але тым не менш штосьці адбываецца ў краіне. Да пытання таго, як будзе адбывацца транзіт, мяне найбольш турбуе тое, ці зможа беларускае грамадства ў гэтым паўдзельнічаць, ці зможа на гэта паўплываць, ці гэта ўсё будзе проста на нас спушчана зверху, як кажуць, ці гэта будзе Мінск, там эліты некая будзе група людзей, якія будуць прымаць рашэнні пра тое, што будзе далей для Беларусі, ці гэта ўвогуле будзе Крэмль, які скажа проста, вось нашы палкі, як бы яны вам прывядуць зараз правільнага кандыдата і вы будете ведаць, што трэба рабіць далей. То бок, мяне тут больш цікавіць пытанне, што будзе з грамадствам, наколькі будзе высокая і заўважная роль у гэтым працэсе. І наступнае пытанне, а што мы для гэтага сёння робім? Што мы робім дзеля таго, каб прысутнічаць у Беларусі, каб быць часткай гэтага працэсу, каб быць сапраўды ўплывовымі і каб быць прадуманымі, каб, ну, сапраўды быў нейкі і планы бачання таго, куды мы хацелі б прыйсці. Таксама пытанне таго, што будзе з нашымі заходнімі партнёрамі, дзе яны будуць у гэты час. На сённяшні дзень іх там няма. На сённяшні дзень і нас там няма. Менавіта тых дэмакратычных сіл, якія бачаць будучае Беларусі ў іншым нейкім свеце, як мы будзем развівацца. І гэта вельмі сур'ёзны разрыў паміж нашым бачаннем, паміж нашымі амбіцыямі, там пажаданнямі для нашай краіны і тым, што на сённяшні дзень ёсць. І гэты разрыў трэба запаўняць. А вы сапраўды верыце, што вось улічваючы цяперашнюю сітуацыю, некія прадстаўнікі дэмакратычных сілаў могуць вярнуцца ў Беларусь, ці там з'явіцца на месцах новыя прадстаўнікі новых дэмакратычных сіл? Новая апазіцыя. На сённяшні дзень, канешне, няма гэта і блізка нават, бо
само по сабе дэмакратычны рух вельмі неаднародны. Ёсць палітычныя структуры, ОСТ, кабінет, Координаційная рада, якіх вельмі выразная пазіцыя датычна гэтых пытанняў. У іх ёсць спробы ініцыяваць дыялог нацыянальны, але мы бачым, што гэта пакуль што ні да чого не прывяло. Ёсць грамадзянская супольнасць, якая досыць актыўная, якая практычна арыентаваная, якая хоча вырашаць нейкія праблемы і таксама можа ў пэўным момант прэтэндаваць на тое, каб быць часткай гэтага працэсу. Але на сённяшні дзень такая сярэдняя тэмпература, калі можна так казаць, па дэмакратычным руху, тое, што мне здаецца, мы пакуль што не гатовыя да таго, каб весці сур'ёз размову з Мінскам пра тое, што будзе далей. Бо дзеля такой размовы трэба будзе быць падрыхтаванымі да сур'ёзных кампрамісаў, да саступак, да таго, што будучы нейкія канфігурацыі, і ўлады, і грамадства ў Беларусі, яны будуць выглядаць зусім не так, як мы пра гэта гаварылі апошнія 5 гадоў. Гатоўнасці да гэтага пакуль няма, але гэта таксама і бар'ер да таго, каб перайсці вось гэтую мяжу, вярнуцца дадому, стаць часткай гэтых працэсаў. Спадар Валер, я удакладню. А можа такое адбыцца, што ўсё ж такі ў цяперашніх умовах, там сёння, праз год, там, я не ведаю, вось у бліжэйшы час з'явіцца новая маладая апазіцыя, зусім не такая, як была раней, так, улічваючы тое, што падрасло новае пакаленне людзей. Вось тым, каму было 15-5 гадоў таму, ім стала 20, яны сталі выказваць сваю пазіцыю, так, яны бачаць, што ім ужо не падабаюцца. Гэта новае пакаленне, мы ўсе ўжо аналізуем, яно, як мне здаецца, больш ездзіла па свеце. То бок бацькі ўжо вазілі сваіх дзяцей, там недзе ўжо бачылі, што адбываецца, дзе шмат чаго паглядзелі, шмат хто з гэтых, ўжо маладых людзей, маладых беларусаў. Яны адразу былі ў інтэрнэце, то есть у іх інтэрнэт быў адразу, як яны там раслі, вось. І яны бачаць па-свойму свет. Яны вельмі канкрэтна дзеляць. Вось гэта не маё, мне гэта не трэба, ўсё. Да пабачэння, я гэтага не буду рабіць, мне гэта яны канкрэтныя, калі збоку. Ці можа з'явіцца новае зусім сіло Беларусі сёння? Не пра палітыку, не пра... Я маю на ўвазе не вязняў беларускіх, нішто. Просто вось тое, што новаму пакаленню не падабаецца ў цяперашніх умовах. Па-першае, мне здаецца, што не падабаецца это не тое самае, што быць у апазіцыі. Апазіцыя гэта ўсё ж такі актыўнае дзеянне, актыўная пазіцыя. Я пра гэта і кажу. Пасля таго, як нешта не падабаецца, так чалавек нешта спрабуе рабіць. Пры гэтым можа зрабіць нічога не рабіць, ці можа выехаць з краіны, ці можа пайсці ўнутраную нейкую міграцыю, то бок проста замкнуцца ў сабе, ці адкінуць гэтыя меркаванні. То бок ёсць цэлы набор тых выбараў, таго выбару, якую можа зрабіць там кожны чалавек. Канешне, людзі, новае пакаленне вырастае, людзі мяняюцца. Апошнія 5 гадоў яны былі даволі складанымі для многіх, для многіх былі траўматычнымі. Таксама мы разумеем, што зараз адукацыя, в асаблівасці і школьная, і вышэйшая адукацыя пад моцным кантролем уладаў, яны сапраўды таксама асэнсоўваюць важнасць таго, каб не згубіць, так бы мовіць, вось гэту генерацыю, каб гэтыя людзі не выйшлі з-пад кантроля. Але што з гэтымі людзьмі будзе? Я думаю, што мы таксама не да канца разумеем гэтыя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі, і што трэба маладым людзям, чаго яны баяцца, чаго яны хацелі б, на што яны гатовыя, якія для іх альтэрнатывы ў жыцці існуюць, і ці гатовыя яны насамрэч ісці па шляху нават не палітычнай дзейнасці, а грамадскай дзейнасці, каб быць уключанымі ў нейкія працэсы, спрабаваць вырашаць нейкія грамадскія праблемы, у тым ліку праз узаемадзеянне з адзін з адным ці з уладамі, якія насамрэч сёння могуць дапамагаць вырашаць ці не дапамагаць вырашаць нейкія праблемы. Таму у мяне такого адказу няма, што сёння ў Беларусі выспявае нейкая сіла выразная, і што менавіта маладыя людзі будуць гэтымі прадстаўнікамі гэтай новай палітычнай сілы. Зноў жа, малады ўзрост — гэта важны момант у жыцці чалавека. Шмат энергіі, шмат ідэй, шмат ідэалізму пэўнага, але гэта таксама не
раўняецца досведу, не раўняецца разуменню агульнай сітуацыі, жыццёвым прафесійнаму досведу і гэтак далей. Таму тут не абысціся без таго, каб ўсё ж такі было нейкае спалучэнне розных генерацый, розных прафесійных досведаў, жыццёвых досведаў. Тыя людзі, якія на сённяшні дзень знаходзяцца ў выгнанні і маглі б вярнуцца і хацелі б вярнуцца і вярнуліся б у Беларусь, я думаю, што яны маглі б зрабіць вельмі значны ўнёсак у развіццё краіны. На сённяшні дзень гэта пакуль не выглядае магчымым. Ну і в прынцыпе мы бачым, што дэмакратычны рух перажывае даволі складаныя крызісныя часы. Што з гэтым рухам яшчэ будзе, трэба будзе паглядзець, што будзе ў выніку усіх гэтых сітуацый, усіх гэтых такіх нестыковак, рассінхрона. Гэта яшчэ адкрытае пытанне. Няўжо ўсё так безнадзейна? Апазіцыя за мяжой, нейкіх шансаў стварыць, ну, што створыцца новая апазіцыя ў Беларусі, яны вельмі размытыя пакуль, так? І што, ўсё? Не, наадварот, я думаю, што трэба для таго, каб вырашаць нейкую праблему, трэба спачатку ацаніць гэтую праблему. Есть сур'ёзнасць, складанасць, маштаб, і пасля ўжо пачынаць з ёй працаваць. Я часта бачу, што да гэтага часу ёсць нерэалістычныя ацэнкі і сітуацыі ў Беларусі, і магчымасцяў дэмакратычных сіл, і там нейкія спробы, скажем так, знізіць суб'ектнасць ці суверэнітэт Лукашэнкі. Так, мы разумеем, што вельмі шмат ён страціў за гэтыя 5 гадоў, але ўсё ж такі казаць пра тое, што увогуле нічого не засталося, таксама гэта проста неадэкватная ацэнка. То бок, з майго пункту гледжання, недаацэнка ці пераацэнка нейкай праблемы аднолькава могуць быць шкоднымі для таго, каб выбіраць правільны падыход да вырашэння праблемы. Так што не, яно абсолютно не выглядае безнадзейна, але мне здаецца, што на сённяшні дзень неправільна ацэньваецца сітуацыя, неправільна ацэньваюцца праблемы перспектывы, і гэта ўплывае на то, якія падыходы ўжываюцца дэмакратычнымі сіламі, то вырашаць гэтыя праблемы. Тая самая тэма з палітычнымі вязнямі, з іх вызваленнем, адна з такіх тэм. Мы бачым, што працяглы час была выбраная формула абсалютнага ціску на рэжым. Яна не спрацавала да таго часу, пакуль не пачаліся нейкія дыпламатычныя намаганні, якія пачалі працаваць. То бок, праблема не была невырашальнай, яна не была безнадзейнай. Проста падбіраліся іншыя ключы, якія не працавалі. Ну, цяпер мы бачым, што ёсць прагрэс. Ну, конечно, хацелася б давесці гэтую справу ўжо да таго моманту, калі будзе вызвалены ўсе палітвязні, ці прынамсі максімальна магчымая колькасць іх. Дзякую. Мне цікава тое, што вось наконт магчымасці, наконт палітвязняў, так, што ўжо заяўлялася, што нібыта там прасілі вызваліць 1300 палітвязняў, ну хоць бы іх, так. Мы маўчым, колькі проста палітычна зняволеных сядзяць сёння за кратамі. Гэта разы больш колькасць тых заяўленых людзей, што будзе з імі таксама пытанне. Вось, але мы ўжо рабілі такі эфір, паглядзіце, калі ласка, рабілі эфір на юрыдычную пытаннем наших беларусаў літаральна на мінулым тыдні, на гэтым таксама. Так, і вось што хацела запытацца, окей, ну, размовы такія вяліся ўжо, так? А што далей? Ужо, ну, ёсць нейкія крокі, там, калі іх вызваляць? Там, ну, то бок так павісла вось гэтая лічба 1300 просто недзе ў паветры, і што? Ну, тое, што я разумею з публічных паведамленняў афіцыйных асобаў самого Лукашэнкі, ці там Валянціна Рыбакова, які з'яўляецца кантактнай асобай па перамовах з амерыканцамі, што зараз Мінск чакае сустрэчных крокаў з боку Злучаных Штатаў. То бок паслядоўнасць такая, такі алгарытм. Я так разумею, што вядзецца пра зняцце санкцый, паслаблення санкцый, невядома ў якой канфігурацыі, пра што вядзецца ў гэтым сэнсе, але я так разумею, што паслядоўнасць будзе менавіта такой. Злучаныя Штаты робяць свой крок, пасля гэта Мінск робіць свой крок. Я ведаю, што ў кастрычніку Беларусь наведвае прадстаўнік Ватыкану, які ўжо прымаў удзел у там падтрымцы гэтых пытанняў і ў вызваленні палітвязняў яшчэ ў мінулым сезоне палітычных рэпрэсій, скажем так, калі на волю выйшаў
гаспадар Алесь Бяляцкі, так і Мікола Статкевіч. Ці ёсць адчуванне, ведаючы, у прынцыпе, такую містычнасць, не ведаю, там любоў да лічбаў, да чагосьці такога Лукашэнкі, што паўторыцца гэты сюжэт і зноў, напрыклад, Аляся Бяляцкага выпусціць вось пасля гэтага прыезду? Ну, конечно, хотелось верыць, што гэта можа здарыцца і раней, чым прыезд прадстаўніка Ватыкана. У Ватыкана, конечно, свае пазіцыі, свае размовы з Мінскам. Недавно яны прыслалі свайго новага прадстаўніка нунцыя, які працуе цяпер у Беларусі, у якого таксама, дарэчы, вельмі цікавы досвед. Некалі ён працаваў у Венесуэле, там, дзе тэма з палізняволенымі таксама была вельмі вострай. Пакуль, я думаю, што гэта першыя тыдні, месяцы яго працы і пакуль чакаць нейкіх хуткіх вынікаў не выпадае. Ну, але з пункту гледжання нашай групы, нашай кааліцыі за вызваленне палітычных зняволеных, дзе я працую разам з Тацянай Хоміш, з Голей Гарбуновай, мы вітаем любыя намаганні любых міжнародных актараў, якія маюць канструктыўныя адносіны з Мінскам. І тут вельмі важна падкрэсліць, што гэтыя адносіны павінны быць канструктыўнымі, павінна быць узаемадзеянне. Разлічваць на тое, што будуць вырашацца нейкія праблемы толькі калі ёсць размова на павышаных тонах з абодвух бакоў, ну, не выпадае. Такога не прыпомніцца. Мінск у гэтым сэнсе досыць паслядоўны. Калі яны адчуваюць, што ёсць нейкі ціск, то яны проста павялічваюць свае стаўкі. Павелічэнне ставак у нашай сітуацыі азначае новыя арышты, новыя рэпрэсіі, новыя абмежаванні. І, ну, калі гэта не ўлічваць, то это значыць проста паглыбляць праблему. Таму наш адзін з асноўных заклікаў — гэта больш вывераныя камунікацыі, іншы тон размовы, і другое — гэта актыўная дыпламатыя. Гэта значыць, для разумення пазіцыі бакоў неабходна размаўляць, бо тое, што мы бачылі за апошнія 5 гадоў, гэта татальная ізаляцыя міжнародная з боку заходніх краін, і што прывяло да неправільнага разумення часам сітуацыі з абодвух бакоў. Але таксама вельмі моцна скараціла прысутнасць еўрапейскіх краін у Беларусі, якія цяпер не могуць рэалізоўваць нейкія свае інтарэсы, прасоўваць кантакты, развіваць адносіны. Усё гэта працуе не на карысць абодвум бакам. Гэта вельмі добра пасуе расіянам, таму што яны дамінуюць на гэтым поле. Але было б правільна, каб іншыя краіны, і тым больш суседнія з Беларусю краіны, прысутнічалі там у нармальным маштабе. Дзякую. У мяне яшчэ одно пытанне по Ватыкану. Калі вы даведаліся, што кардынал Клаўдыо Гуджэроці так прыедзе ў Беларусь у кастрычніку, вось што вы як людзі, якія займаюцца пытаннямі палізняволеных, як былы дыпламат, таксама прыватна для вас пытанне, гаспадар Кавалеўскі, вось што прыватна вы зрабілі, каб дыялог паміж Ватыканам і Беларусю ён быў больш прадуктыўным? З нашага боку зусім нядаўна быў візіт у Рым з Тацянай Хоміш і з Волей Гарбуновай, дзе ў нас быў шэраг сустрэч і з афіцыйнымі ўладамі Італьянскай рэспублікі, але таксама і з прадстаўнікамі Ватыкана, дзе мы даводзілі сваю пазіцыю, расказвалі пра тую працу, як мы яе робім, як мы хацелі б яе рабіць, якая магла б быць тут пазіцыя прадстаўнікоў Ватыкана. Ну, это больш інфармацыйная сустрэча, канешне. Мы разумеем, што ёсць у Ватыкана свае адносіны, яны досыць трывалыя з Мінскам, яны даўнія. Нядаўна зусім быў прызначаны новы амбасадар Беларусі пры Ватыкане упершыню ў гісторыі, які базуецца ў Рыме. І ў гэтым сэнсе гэтыя адносіны куды больш складаныя, шматгранныя. То бок, з нашага пункту гледжання, што мы можам рабіць, гэта заахвочваць больш такі прадметны размову пра тое, як вырашаць тыя пытанні, якія на сённяшні дзень стаяць на парадку дня, і заахвочваць да больш актыўнай такой пазіцыі. Ёсць і іншыя кантакты з прадстаўнікамі Ватыкана, там на нейкіх міжнародных форумах, калі ёсць такія магчымасці, то, канешне, ёсць абмен інфармацыяй. Ну, але тым не менш, тут падкрэслю, што гэта, хутчэй сказаць, такая адвакацыйная дзейнасць,
прафесійнасць, інфармаванне пра тое, што адбываецца, інфармаванне пра тую справу, якую робім мы, таму што Ватыкан вядомы сваім удзелам у гуманітарных такіх перамовах, у гуманітарнай дыпламатыі, у іх накоплены значны досвед, экспертыза у такіх пытаннях, і яны могуць рэалізоўваць пэўныя такія праекты, задачы. Нагадаю, што таксама Ватыкан у свой час прычыніўся да такіх інтэнсіўных сістэматычных абменаў паміж Украінай і Расіяй, военнопалоннымі, забітымі ці аб'яднанымі сямей. Ну і зараз яны не сыходзяць з павесткі, таксама хочуць адыгрываць больш такую практычную ролю. Ну, паглядзім, што будзе ў кастрычніку. Я таксама спадзяюся, што яшчэ да кастрычніка шмат палітвязняў, а лепш усе палітвязні выйшлі б на волю. Вось, перш чым перайсці да наступнага блоку пытанняў, я прапаную яшчэ на трошачкі вярнуцца ў Кітай. Літаральна учора з'явілася такая навіна, што кіраўнік Кітая Сі Цзіньпін загаварыў пра магчымасць пражыць да 150 гадоў. Вось да гэтага я казала трошкі пра Лукашэнку, да гэтага. Падчас размовы пры ўключаным мікрафоне з расійскім і паўночна-карэйскім калегамі. Размова паміж Сі Цзіньпінам, Владзімірам Пуцінам і Кім Чен Ынам выпадкова трапіла ў жывы эфір. Спачатку чуваць, як Сі кажа па-кітайску ў нашыя дні і 70 гадоў. Вось затым можна было пачуць, як перакладчык, відаць, перадаючы словы Сі, кажа па-руску. Раней людзі рэдка дажывалі да 70, але ў нашыя дні ў 70 гадоў ты яшчэ дзіця. Ну і там далей пра 150 гадоў. Як вы лічыце, ці выпадковай была гэтая размова? Ці ўсё ж такі такім чынам, нібыта выпадковай размовы, там, якую ўсе пачулі, так, яны хочуць вось паказаць, што Пуцін, так, і ягоныя партнёры, гэта такія вялікія дыктатары, і рана нас яшчэ хаваць. Ну, я думаю, калі нават яны зрабілі гэта адмыслова, то яны могуць толькі насмешыць людзей, насмешыць сілы прыроды, і гэта не падмануць. І я не думаю, што на сённяшні дзень гэта ўвогуле сур'ёзная размова, калі ўжо яны паказваюць сваю абазнанасць у гэтых тэмах, паказваюць, што яны займаюцца тэматыкай таго, каб працягнуць сваё жыццё, там, ці стаць увогуле бессмяротнымі, то гэта выклікае толькі смех. Бо вам больш няма праблема ў жыцці, там, зрабіце хоць штосьці добрае, там, пакуль вы яшчэ жывыя. Таму асабіста у мяне гэта выклікала проста ўсмешку, што гэтыя людзі, рэальна адарваныя ад тых задач, якія стаяць перад іх краінамі. То бок, калі раптам гэта нават нейкі механізм прапаганды, то ён не спрацаваў. А пакуль мы падлічваем гады нашых вядомых дыктатараў, Google пахаваў Трампа. Вось гэтая навіна, што вось нібыта людзі так апошнімі днямі, калі Трамп проста знік з інфармацыйнай прасторы на некалькі дзён, што нешта з ім стала, вось яна проста вось узарвала інтэрнэт, усе шукалі, так, ці не памёр Трамп, ці памёр. І вось цікава, дарэчы, што Трамп знік, як я зразумела, пасля ўжо таго, як ён сказаў, што ён больш не будзе займацца гэтымі пытанням перамоваў паміж Расіяй і Пуцінам. Што гэта за быў такі крок вось пасля такой заявы проста знікнуць? Я не думаю, што это было звязана, тым больш, што я не першы раз ужо казаў, што ён стомлены ад гэтых перамоваў, што ён раздражнёны абодвумі бакамі, Украінай і Расіяй. То бок не першая яго спроба звярнуць усю гэту аперацыю, але палітычна, конечно, это выглядала б вельмі недарэчна і вельмі для яго шкодна, што ён заявіў тут палітыку мір праз сілу, ён заявіў пра свой намер атрымаць Нобелеўскую прэмію, а зараз ён на паўдарогі зварочвае ўсю гэту аперацыю, больш не хоча рабіць. Таму час ад часу яго это раздражненне праступае, але ўсё ж такі ён вяртаецца да гэтай размовы. Што датычна таго, што ён знік там на 3 дні, я думаю, часам таксама лепш выключацца з інтэрнэт-прасторы, таму што яна можа скажаць рэальнае прадстаўленне пра тое, што адбываецца ў свеце. Я прапусціў гэтую тэму, я не настолькі там пільна адсочваў, ці ён жывы, ці ён памёр. Ён вярнуць. Ён у парадку. З ім все добра, і я думаю, што будзе і надалей добра. Вось, але так, ёсць такое, што людзі выбіраюць сабе нейкую тэму, якая ім падаецца вельмі важнай, але зноў жа гэта інтэрнэт. Добра, сам амерыканскі прэзідэнт
пасля ўжо там зноў выказаў расчараванне ў Пуціне. Зноў ён жа які раз ён опять кажа, што ён расчараваўся, ён нават там казаў, што яны сябравалі проста з Пуцінам, так? Вось, а яшчэ пасля параду ў Кітаі, які прайшоў, ён увогуле западозрыў Расію, Кітай і Паўночную Карэю ў планаванні змовы супраць США. Такое магчыма ўвогуле? Я думаю, что это тая рэальнасць, якая ўжо давно існуе, і што ёсць краіны, якія вельмі антызаходне настроены, і так Кітай, Расія і Паўночная Карэя, гэта можна тут дадаць яшчэ некалькі краін, яны сапраўды вельмі настроены антыамерыканскі. Чаму Трамп не разумее таго, напрыклад, датычна Расіі, гэтых антыамерыканскіх, антызаходніх настрояў, што з пункту гледжання Расіі ўсё гэта павінна быць знішчана, павінна быць адна мадэль кіравання іхняя. То бок это сюрпрыз, скажем так, Полішинеля. То это не той сакрэт, які быў невядомы экспертам, палітыкам, дыпламатам. Тое, што Трамп выказваецца такім чынам, паказвае, што яму трэба яшчэ больш падцягнуць свае веды пра гэтых партнёраў. А ці варта Злучаным Штатам, у якія вы час ад часу ездзіце, лётаеце, баяцца такіх змоваў, магчыма? Это нормально для краін баяцца, то бок это нормально. У гэтым сэнсе краіны падобныя да людзей, калі так браць асобна краіну, яны часам з падазрэннем, часам з нейкай зайздрасцю, часам з нейкай рэўнасцю паглядаюць адзін на аднаго, хто як жыве, хто як узбройваецца, умацоўвае сваю абарону, у каго лепшае гэтае жыццё, хто чым гандлюе ці хто што купляе. І ў гэтым сэнсе, канешне, краіны заўсёды адсочваюць, якія выдаткі на абарону ідуць, якія стратэгічныя планы, якія там дактрыны прымаюцца ў краінах, якія яны абарончыя ці, наоборот, наступальныя. Кітай у гэтым сэнсе, канешне, вельмі амбітная дзяржава, і болей за тое, яны знаходзяцца ў рэгіёне, які крытычна важны для Злучаных Штатаў, і сам Кітай вельмі важны на сённяшні дзень для сусветнай эканомікі, для амерыканскай эканомікі, менавіта ў гандлёва-эканамічным плане. Ніхто б, я думаю, не хацеў на сённяшні дзень у Злучаных Штатаў пабачыць, што Кітай як бы схлопваецца як эканоміка, як гандлёвы партнёр, бо гэта будзе мець наступствы для ўсіх. Але ў ваенным плане таксама ёсць той самы Тайвань, ёсць побач Паўднёвая Карэя, ёсць Японія, ёсць іншыя азіяцкія краіны, якія вельмі важныя для стратэгічных інтарэсаў Злучаных Штатаў. Таму, канешне, на гэта ўсё вельмі пільна глядзець. Дзякую. Яшчэ адна такая тэма. Не гледзячы на тое, што вось Трамп сказаў, все, я больш вами не хачу займацца, вось раптам загаварыў Пуцін. Пуцін сказаў, што ён не супраць сустрэцца з Владзімірам Зеленскім, але калі тая сустрэча адбудзецца ў Маскве. На што, у прынцыпе, у краіне, як па мне, дык, вядома, зразумела, што адказалі, што Пуцін працягвае дурыць усім галовы, робячы загадзя непрымальныя прапановы. Вы таксама так лічыце, ці ўсё ж такі, не ведаю, камусьці нарэшце трэба пайсці на саступкі? Не, я думаю, гэта рэальны тролінг, просто гэта дурыць галаву, зацягваць час, слаць нейкія сігналы Трампу, які думае, што тут Пуцін можа весці сябе канструктыўна. Конечно, Зеленскі не паедзе ў Маскву, гэта была проста капітуляцыя з першага кроку. Вернемся у Беларусь. За 2 тыдні да лукашэнкаўскага свята народнага адзінства старшыня праўладнай Беларусі Ольга Чемаданова задалася пытаннем, што ж зрабіць, каб гэтае свята яно стало усенародна любімым. Так, вось сапраўды свята ёсць, так, вось, але любові няма. Што адбываецца? Так, і адзін з адказаў можна падглядзець у навінах. Я думаю так, што ў Беларусі сілавікі атрымалі новыя шырокія паўнамоцтвы. Генпракуратура, КДБ, следчы камітэт і міліцыя, МУС цяпер могуць блакаваць сайты і інтэрнэт-паслугі, а аператары абавязаныя рэгуляваць усяго за 4 усяго за 4 гадзіны, так? І гэта выклікае там занепакоенасць як у карыстальнікаў, так і у праваабаронцаў. Так што, чаго чакаць ад такіх заяваў і...
Я не могу сказать, что я адсочваў гэтую менавіта навіну. Я не спецыяліст тут па інтэрнэт-свабодах, але гэта ўсё выглядае досыць лагічна, як працяг той палітыкі, якая ў Беларусі развіваецца ўжо шмат гадоў, і не толькі пасля 20-го года, і до 20-го года былі спробы ўзяць пад кантроль інтэрнэт-прастору. Гэтыя захады будуць толькі становіцца больш жорсткімі, больш такімі прадметнымі і аператыўнымі, як мы бачым. Таму як бы не выклікае здзіўлення, выклікае толькі шкадаванне, што людзям працягваюць ужо зараз вельмі такую абмежаваную прастору для свабоды абмена інфармацыяй. Яны працягваюць яе скарачаць, бо у выніку гэта заўсёды працуе супраць краіны. Я кажу тут не супраць дзяржавы, таму што дзяржава ў гэтым сэнсе абкрадае сябе, бо ў іх няма разумення таго, што адбываецца ў краіне, якія ёсць праблемы, але іх няздольнасць, іх неразуменне праблем і няздольнасць рэагаваць правільна на гэтыя праблемы, яно адбіваецца на інтарэсы краіны ўвогуле. Таму такія захады, канешне, яны выклікаюць абсалютнае шкадаванне. Ясна. Як вы лічыце, і што бы вы параілі Ольге Чемаданавай, якая марыць, каб свята народнага адзінства стала любімым? Ці ёсць нейкія механізмы, якія маглі б зрабіць яго любімым? Мы памятаем пра гэтае свята, так? Увогуле гэты дзень, ён вельмі неадназначны, і беларускай гісторыі ёсць вельмі розныя меркаванні, часам вельмі палярныя. Ці гэта было на карысць краіне, калі Савецкі Саюз захапіў заходнюю Беларусь, ці лепш было б, каб гэта не здарылася. Але тым не менш, збольшага людзі сыходзяцца ў тым, што добра, што дзве часткі краіны аб'ядналіся, хоць гэта і здарылася пад дыктатурай Савецкага Саюза. Але вельмі шмат застаецца прабелаў у гэтай гісторыі, што здарылася 1 верасня, бо фактычна для Беларусі, для нашай краіны вайна пачалася другая сусветная вайна пачалася 1 верасня. Другі раз яна пачалася ўжо 17 верасня. Але гэта як бы для прапагандыстаў, канешне, для рэжымных гісторыкаў гэта не тэма. Для іх вайна пачалася 22 чэрвеня 41 года. І вось гэтыя выкінутыя 2 гады таго, што адбывалася з Беларусю за гэты час, вось гэтыя прабелы, такія вельмі неўцямныя расповеды пра тое, што было ад 1 верасня 39 года, яны заўсёды будуць пакідаць гэтае адчуванне незразумеласці, нерэалістычнасці, і людзям вельмі складана будзе рабіць гэта сваім, часткай свайго светапогляду, таго, як развівалася гісторыя тады. То бок, гэта проста-напроста хлусня, якая нікому не цікавая. І калі не адказваць на гэтыя пытанні шчыра, што было з Беларусю у міжваенны перыяд, таксама пытанне таго, што было такое заходняя Беларусь. Ці гэта была ўсходняя Польшча, ці гэта была заходняя Беларусь. Ці гэта былі акупаваныя тэрыторыі Польшчай, ці гэта былі легітымна прылучаныя да Польшчы беларускія землі. Таксама гэтых дыскусій не хапае ні сярод гісторыкаў, ні сярод палітыкаў. Я думаю, што прыйдзе час, калі на гэта звернуць увагу. Але на сённяшні дзень вось гэтая дата 17 верасня, яна вельмі няроўная, вельмі крывая, такая незразумелая. У чым гэтыя плюсы, калі у выніку прыяднання заходняй Беларусі да ўсходняй загінула столькі людзей і было знішчана столькі лёсаў. Дзякую вам вялікі. Я абяцала нашим слухачам і гледачам, што задам пытанне, якое не задала мінулым разам. Вось нам нават заданацілі за гэтае пытанне, як ёсць. Вядучая яшчэ мінулае пытанне не задавала. Піша спадарня ці спадар, прабачце, не ведаю, хто піша, падпісваецца. Так, пра тое, як вызначаць, каму закрываць рот, каму не. Гэта менавіта пытанне для вас, яно такое прыватнае, так, асабліва дзіўна, калі спадар Кавалеўскі наязджае толькі на людзей, якія выходзяць, толькі з-за крат. Вось гэта праз нашу мінулую, напэўна, размову, ці ўсё ўвогуле. Каму маўчаць, каму гаварыць, што казаць, можа, гэта пра Ціханаўскага, я не ведаю, што вы там казалі.
Ну, я не памятаю, каб я выказваўся на карысць таго, каб увогуле закрываць рот і нічого не казаць. Сашы за сваімі словамі, так, гэта важна, асабліва калі чалавек называе себе палітыкам. Зноў жа, мне складана правесці вось гэты ланцужок лагічны, там пра што вядзецца, бо не хапае проста гэтых дэталяў, але у кожнага ёсць права выказвання, і тут зараз больш чым дастаткова месцаў, дзе можна выказваць сваё меркаванне. Але тым не менш гэта не адмяняе нашу адказнасць за тое, што мы гаворым. Ясна. То бок вы кажаце не пра закрываць рот, а вы кажаце пра сачыць за словамі. Усё ж такі. Ці камусьці ўсё ж такі трэба памаўчаць увогуле? Гэта кожны сам будзе рабіць сваё рашэнне, там маўчаць ці не маўчаць, закрываць рот камусьці немагчыма проста. Гэта, зноў жа, гэта не з'яўляецца незаконна, неэтычна, і я б такім шляхам не ішоў. Ёсць пытанне ад таго ж слухача ці слухачкі. Я чытаю, але я дакладна не разумею, так? Трэба падтрымаць НОП Трампу, калі вызваліць вязняў. Я сапраўды таксама не разумею пытанне, калі... Дакладна. То бок Трамп бы же хацеў атрымаць Нобелеўскую прэмію. Так. Напэўна, гэта так скарошана, калі ласка, пішыце свае пытанні, больш зразумела, каб яны заўсёды там ішлі ў эфір, і каб мы іх таксама разумелі, бо я чытаю, і я адразу так і не так. Вось, ці трэба, напэўна, даць Нобелеўскую прэмію і падтрымаць гэтую ідэю, калі Трамп усё ж такі вызваліць палітвязняў у Беларусі. Калі вось пасля ягоных вось гэтых заяў пра кантакт усё, то бок Трамп ці варта яму вось варта такую ўзнагароду? Па-першае, трэба вызваліць людзей. Зноў жа, вызваліць людзей можна па-рознаму. Можна людзей выгнаць з краіны, зрабіць гэтую гвалтоўную дэпартацыю соцень чалавек і далей пагоршыць іх стан і працягнуць вось гэты стан няпэўнасці, зламанасці лёсаў. То бок вызваленне можа выглядаць па-рознаму. Калі гэтае вызваленне фактычна з'яўляецца адказам на зняцце санкцый, то бок это, скажем так, гэта гуманітарныя перамовы, это аб вызваленні людзей, але гэта не робіцца проста так. То бок тут Лукашенко атрымлівае свае нейкія інтарэсы, і Злучаныя Штаты ідуць на саступкі. То бок з пункту гледжання гуманітарнасці гэтага працэса ўсё ж такі гэта больш выглядае як здзелка такая. Гэта таксама не з'яўляецца сканчэннем крызісу ў Беларусі, бо працягваюцца рэпрэсіі. Рэпрэсіі адбываюцца паўсюдна па ўсёй краіны. І нават для людзей, якія выйшлі з турмаў, таксама яны працягваюцца, гэта пераслед, гэты такі жорсткі нагляд. Ён таксама закранае беларусаў за мяжой, бо мы абмежаваныя ў нашых магчымасцях атрымаць новыя дакументы, атрымаць сертыфікаты для легалізацыі там, і гэтак далей. То бок, это абсалютна не вырашэнне крызіса, які ў Беларусі бушуе ўжо 6-й год. Таму, скажем так, калі казаць пра Беларусь, было б вельмі добра, каб Трамп давёў гэтую справу до конца, але гэтая праблема не вырашана нават на невялікую частку. Ёсць нейкія, не ведаю, нейкія добрыя навіны прыватна ад вас? Магчыма, нешта не ведаю з вашых навін, а вы можете чым-небудзь падзяліцца напрыканцы эфіру. Добрыя навіны тое, што зараз пачынаецца праца, ўжо было некалькі такіх важных для нас паездак. На мінулым тыдні мы працавалі ў Жэневе, дзе прадстаўлялі свой даклад у рамках універсальнага перыядычнага агляду па сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Мы правялі свае брыфінгі у амбасадзе Швейцарыі, быў такі брыфінг, правялі двухбаковыя сустрэчы. Зараз мы рыхтуем новыя такія заезды для таго, каб працягнуць гэтыя размовы з еўрапейскімі партнёрамі найперш, дзеля таго, каб пабачыць таксама іх актыўную ролю ў вырашэнні праблемы з палітычнымі вязнямі, але таксама і думаць пра то, якім чынам можна спыніць гэтую ўжо шкодную, ўжо выразна шкодную канфрантацыю з Беларусю, якая шкодзіць не рэжыму, а шкодзіць краіне і людзям. Ну і такім чынам все ж таки пераадолець вось гэты крызіс стратэгіі па Беларусі, які за 5 гадоў адкінуў Беларусь значна далей ад ідэй і мэтаў 20-го года, то бок свабодаў, правоў чалавека, дэмакратыі, суверэнітэту Беларусі стала значна менш. І калі мы будзем працягваць рухацца ў гэтым кірунку,
то Беларусі увогуле застанецца там не шмат што за наступныя 5 гадоў. Самы час пераглядаць падыходы, пераацэньваць тое, што робіцца, як гэта робіцца, і думаць пра той, каб прыярытэтам былі людзі і была краіна. Дзякую вам вялікі. Я нагадаю, што сёння у нас у гасцях быў кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва спадар Валерый Кавалеўскі. Дзякую вам, спадар Валер, што знайшлі час. А для вас працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся на Еўрарадыё.